Ах, дорогая пани Мальмё, а ці не выпить чаю нам? Так. Годинник стрелки подгоняя, нібито чаю хоча сам. Завжди у гэтую хвіліну, калі не вып'ю чаю я, ну быццам кветка я гіну, сама нібыта не свая. Вам з молоком? Не-не. А цукру колькі? Ой, ну что вы? Цукор – это смерть. На молоко ж гляжу я толькі тому, что прагну похудеть. А вы читали у газете? Так, поспела зранку прочитать. З надвор'ем горш і горш на свете. А молодь лепей промолчать. О, як цудоўна, дорогая. Ваш чай приємний має смак. І як я живо вспоминаю, раней все было не так. Раней усе було не так. Скажите, калі ласка, сябры мае, а як вы думаеце, што гэта вы зараз чулі? Дуэт з нейкай оперы? Падобна. Песенку жарт? Ну, магчыма. Толькі на самай справе гэта прыём у пані Сеттэрген па самых строгіх правілах прыстойных паводзін, прынятых у дарослых. А я вось наўмысна спыніўся і нібыта пачуў ваше запытанне. Што ж гэта такое? Самыя строгія правілы прыстойных паводзін. Ой, лепш бы вы не пыталіся. Гэтыя правілы такія складаныя, і іх столькі. Нават я іх сам до конца усе не ведаю. Яны дзеляцца на асноўныя, пабочныя, абавязковыя, пажаданыя, неадкладныя, тэрміновыя і гэтак, ой, і гэтак бясконца. Самыя строгія правілы прыстойных паводзін — гэта, як правілы, у вельмі складанай гульні. Што такое? Я чую нечы голас, які пярэчыць мне, што дарослыя не гуляюць? Ты памыляешся, мой дарагі дружа. Я смелюся заявіць, што толькі дарослыя у гульні і гуляюць. Ты што, мне не верыш? А ці хочаш ты ведаць, што менавіта дарослыя і толькі яны прыдумляюць для дзяцей, ну, вось такіх як вы, правілы, законы, абмежаванні, каб толькі кожны з вас, калі вырасце, хочаш, не хочаш, гуляў гульню, імя якой дарослае жыццё. І вось калі б у маіх словах не было праўды, наўрад ці здарылася б наступная гісторыя. Паўтарыце, дзеці, дружна правілы гульні ў двары. Бегаць можна? Гэта слушна, толькі ціха ў двары. Яшчэ лепей проста ціха пахадзіць у ім, сябры. І паветрам вольна дыхаць. Толькі ціха ў двары. Правілы, правілы, правілы паводзін. Правілы, не забудь ніводзін. Правілы, правілы, правілы паводзін. Правілы, правілы, правілы. А на дрэвах
дрэва лепш не лезці, нельга лезці і на плот. Ні сваволіць, ні гарэзіць, ні ствараць усім турбот. Лезці ў бойку непрыстойна і пішчаць бы камары. Знайце, слухацца дарослых будзе ціха ў двары. Правілы, правілы, правілы паводзін. Правілы, правілы, не забудь ніводзін. Правілы, правілы, правілы паводзін. Правілы, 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 правілы паводзін. Правілы, правілы, не забудь ніводзін. Правілы, правілы, правілы паводзін. Правілы, правілы, правілы. Томі і Аніка цудоўныя, добра выхаваныя і паслухмяныя дзеці. Томі ніколі ні ў кого нічога не выпрашае і паслухмяна выконвае ўсе маміны даручэнні. Аніка не капрызіць, калі не атрымлівае таго, чаго хоча, і заўжды выглядае такой прыгожанькай у сваіх чысцюткіх накрухмаленых паркалёвых сукеначках. Томі і Аніка дружна гулялі ў сваім садзе, але ўсё-такі ім не хапала сяброў. Эй, малеча! А? Малеча! Ой, нас нехто клича. Ага. Томі, не подыходь близко до плота. Мама заборонила. Казала, что в доме за плотом никто не живет. Да я ж вас бачу праз плот. Хотите до меня в гости? Кто ты? А нам до тебе за плот нельга. Ох, ну, нельга. А мне можно. Опа. Ой, послухайте. Мы ж нібито живем у свободній країні, ці не так? Хіба кожен чоловік не має права ходити усюди, де йому вздумається? І наогул, коли хочеш ведати, у Єгипті усі ходять, де хочуть, і нікого гэта ні капельки не здивляє. Откуль ты ведаешь, хіба ты была у Египте? Як ти сумнівайся? Дык вось, зроби собі на носі, я була у Єгипті. І наогул я об'їхала увесь світ і нагляділася усіляких цудов. Цікаво, що б ти сказав, коли б я пройшлася по вулиці на руках, як ходять у Індії? Доволі, Мані, доволі. Ну так, я маню. Одна. Одна мана. Але інший раз я починаю забувати, що було, чого не було. І потім, ну як можна потребувати, каб маленька дівчинка, у якої мама анёл на небі, а тата негритянський король на острові Океані, завжди говорила тільки правду. До того ж, во всім бельгійським Конго не знайдеться чоловіка, який сказав би хоч одне правдиве слово. Целыми днями, там еще только манить. Манить от 7 годин раницы до заходу солнца. Так что вы не повинны на меня зловаться. Я же вельми долго жила в этом, ну, самом бельгийском Конго. А посябровать мы все-таки можем? Правда? Правда. Ось добре. Чому б вам, наприклад, не пойти зараз до мене поснідать? Ой, На самой справе, чому б нам гэта не зрабіць? ага. Пошли. Перш-наперш я хотела познаёмить вас с паном Нильсоном. Эту малпочку зовут пан Нильсон? Так. Слухай, ой, а чому у тебе конь стоит на террасе? Видишь, на кухне он бы только блытался под ногами, а у гостиной ему было бы незручно, там занадто много мебли. Томі і Аніка услед за Пеппі увайшлі ў дом. Акрамя кухні, тут былі яшчэ 2 пакоі, спальня і гасцінная. Але мяркуючы па ўсім, Пеппі, напэўна, з тыдзень не ўспамінала пра чысціню і парадак у доме. Дзеці з недаверам азіраліся навокал. Ці не сядзіць у якім-небудзь кутку негрыцянскі кароль? Ну, яны ж ні разу ў жыцці не бачылі яшчэ негритянского короля. Ты живешь тут одна? Ну, вядома, не. Мы живем у троих. Пан Нильсон, конь и я. Як? У тебя нема ні тати, ні мами? Нема.
А хто ж тобі вечорами каже, час кластися спать? Сама собі кажу. Сперша вельми ласкавым голосом: Пеппи, кладися спать. А коли я не слухаюся, то повторяю уже больше строго: Пеппи, кладися спать. Коли і гэта не помагае, мне ад самой сябе здорово дастаецца. А зараз мы будем пячы блины. Вы любите блины на сняданок? Любим. Ты умеешь сама печь блины? А зараз вы даведаецеся, які я выдатны кухар, самы лепшы ва ўсім белым свеце. Майстерства кухара такое, яго ацэніць кожны з вас. Не хочам есці мы благое, а хочам есці толькі ў смак. Бліны пячы, ах, асалода, бліны пячы, моя любоў. Мука ты, соль, вода ты, сода, блінов пад'еш і будь здаров. Бліны пячы, ах, асалода, бліны пячы, моя любоў. Мука ты, соль, вода ты, сода, блінов пад'еш і будь здаров. Бліны пячы, ах, асалода, бліны пячы, моя любоў. Мука ты, соль, вода ты, сода, блінов пад'еш і будь здаров. Бліны пячы, ах, асалода, бліны пячы, моя любоў. Мука ты, соль, вода ты, сода, блінов пад'еш і будь здаров. Блінов пад'еш і будь здаров. Блінов пад'еш і будь заўжды здаров. Спокойно, спокойно, толькі спокойно. Я прадстаўнік улады. Усім заставацца на сваіх месцах. Паліцейскі круг маюць. Маю гонар познаёміцца. Вельмі прыемна. Так. А дзе ж заява? Дзе заява? Дзе заява? А, вось. Вось заява. Зараз надзену акуляры. Так, вуліца. Правильно. Віла курыца. Правильно. Віла курыца. Назва дома нейкая недарэчная. Так, добра. Дык што, ты і ёсць тая самая дзяўчынка, якая пасялілася на гэтай віле, так? Маўчы. І так усё ясна. А мне не ўсё ясно, таму што я старенькая бабулька і жыву на 3-м паверсе ў доме на другім канцы горада. Стоп. Твой жарт амаль што крымінальны. Я спадзяюся, ты гэта добра разумееш. Кінь, прашу цябе, кінь строіць дурня. Ось заява ад суседзяў. А яны ж паважаныя грамадзяне нашага горада. Яны вырашылі уладкаваць цябе. Куды уладкаваць? А, у дзіцячы дом. Як это сказано в заяве. Ага. Як сироту. А я і так живу ў дзіцячым доме. Что за глупство? Что за глупство? Где же знаходзіцца твой дзіцячы дом? А вось тут я дзіця, а гэта мой дом. Ах, дзіця маё, гэта не па правілах. Ты павінна адправіцца ў сапраўдны дзіцячы дом, дзе цябе будуць выхоўваць па ўсіх правілах. А ў той дзіцячы дома можна ўзяць з сабой коня. Што? Коня? І мапачку. Малпачку?
Ах, значит, нельга. Я так і думала. Ну, тоді нехай гэтыя заявнікі самі адпраўляюць у дзіцячы дом. Я туды не збіраюся. Чакай, але ж ты павінна хадзіць у школу. Чаму гэта я павінна хадзіць у школу? Каб навучыцца розным рэчам. Якім такім рэчам? Самым розным рэчам. Усялякім карысным рэчам. Ну, от, напрыклад, табліцы множання. Вось ужо 10 гадоў я цудоўна абыходжуся без гэтай табліцы множання. Значыць, і далей пражыву без яе. Але ж гэта ж непрыемна. Ты ж на ўсё жыццё застанешся невукам. Уяві сабе. Ты вырасцеш, і раптам у цябе хто-небудзь спытае, як называецца сталіца, напрыклад, сталіца гэтай, як яе, Партугаліі. А? А ты не зможаш адказаць. А чаму гэта я не змагу адказаць? Я вось што скажу. Калі табе так важна ведаць, які самы галоўны горад Партугаліі, дык напішы проста ў Партугалію. Партугальцы з задавальненнем паведамяць табе, як называецца іх сталіца. І табе не будзе сорамна, што сама не змагла адказаць. Магчыма, будзе. І я доўга не засну тую вечар. Я буду ўсё ляжаць і ўспамінаць, ну, на самой справе, як жа называецца сталіца Партугаліі. Але я хутка суцешуся, таму што у Лісабоне я была з татам. Ну, хопіць, гэта не па правілах. Лепш давай мне твою руку. Ой, вам захацелася пагуляць са мной у даганялкі? Ну што ж, давайте пагуляем даганялкі, бо гэта ўсім вядомая гульня. Хочаце паскачам разам пра скакалку, хочаце бадзілай буду я. Хочаце паскачам разам пра скакалку, хочаце бадзілай буду я. Ну што ж, панове, я вас запрашаю, успомніце дзяцінства вы сваё. Часцей успамінайце гэта, я вам раю, інакш у вас няўдалае жыццё. Часцей успамінайце гэта, я вам раю, інакш у вас няўдалае жыццё. Добра бегаць у двары з сябрамі, добра вецер буйны абганяць. Паспрабуйце хоць аднойчы самі па сцяжынцы басанож зганяць. Паспрабуйце хоць аднойчы па сцяжынцы басанож зганяць. Ну хто смялейшы, хто мяне здагоніць, бо гэта ўсім вядомая гульня. Як яна падобна на адну пагоню у фільме «Паліцэйскія і я». Як яна падобна на адну пагоню у фільме «Паліцэйскія і я». Добра бегаць у двары з сябрамі, добра вецер буйны абганяць. Паспрабуйце хоць аднойчы самі па сцяжынцы басанож зганяць. Паспрабуйце хоць аднойчы па сцяжынцы басанож зганяць. Я не могу. Это справа не для мяне. Я гэта не вытрымаю. Куди ж ви, шановний? Ми бачили, як він побіг. А все-таки гэта быў не зусім сапраўдны паліцэйскі. Плюнеш ты пра дзіцячы дом, пра табліцу множання і пра Лісабон. І так хутка стаміўся, гуляючы ў даганялкі. Я і сама стамілася. А давайте-ка лепш есці нашы бліны. Вось так прайшоў першы дзень знаёмства Анікі і Томі з дзіўнай дзяўчынкай, якая мела не менш дзіўнае імя – Пеппі Доўгая Панчоха. Гэта была яе мянушка, якой Пеппі, што таксама вельмі дзіўна, ганарылася. Дзень мінуў, як нечаканая завеяў зімовы дзень, як навальніца ў маі. Ён вельмі ўразіў дзяцей таму, што жыццё іх раптам у адно імгненне змянілася так,
быццам раней да знаёмства з Пеппі і не было яго увогуле. Як здорово, что Пеппи приехала сюда жить, правда? Ой, ну вядома, здорово. Я теперь нават не памятаю, что мы власна кажучы гулялі да яе. І мы гулялі у кеглі, у крокет, ці просто у мяч. Але з Пеппі, ой, куды весялей. А тут яшчэ конь і мавпачка. Ой-ой-ой, правда, весялей. Вядома, і Томі і Аніка штораніцы о 8 гадзіне, пабраўшыся за рукі з падручнікамі ў ранцах, адпраўляліся ў школу. А Пеппі... калі Пеппі таксама хадзіла з імі ў школу, дзецям было б не так крыўдна марнаваць на вучобу столькі часу. І вось назаўтра... Пеппі, ведаеш, як было б весело бегчы дадому пасля школы, асабліва калі мы будзем у траіх. Ну, Пеппі. І ў школу бы таксама хадзілі разам, Пеппі. Ты нават уявіць сабе не можаш, якая ў нас цудоўная настаўніца. Ага, ты не ведаеш, як цікава ў нас у класе. Калі б мяне не пускалі ў школу, да я просто брузом страціла ад гора. Да і сядзець там трэба нядоўга, толькі да 2 гадзін. Ага, разумееш, ну толькі да 2. І азірнуцца не паспеш, як званок. Акрамя таго, у нас ёсць канікулы. Великодныя, калядныя, летнія. Ой, гэта несправядліва. Гэта жах як несправядлівы. Я не стану з гэтым мірыцца. Што несправядліва? Ну як што, праз 4 месяцы будуць каляды, і у вас пачнуцца калядныя канікулы. А ў мяне што пачнецца? Не, што ў мяне пачнецца? У мяне не будзе калядных канікулаў, нават самых каротенькіх. Это неабходна перарабіць. Я як заўтра, просто заўтра адпраўляюся ў школу. Ура! Так мы тебе будем чакаць заўтра, а 8 раніцы каля нашых ворот. Не, гэта для мяне занадта рана. Акрамя таго, я паеду ў школу верхам. Прозвенел звонок, и вось урок. Тихо, дети, гульни, все забудьте. Рот замкнули моцно на замок. Вочки на меня своей скируйте. 2 × 2. Вядома, що 4. Остров. Невялікая земля. Наша моц и сила в коллективе. Школа паслухняная земля. Запытать захочете, руку поднимите, я вам дозволяю. Ну а лепш молчать и не гу-гу, говорить, коли я запытаю. 2 × 2. Вядома, що 4. Остров. Невялікая земля. Наша моц и сила в коллективе. Школа паслухняная земля. 2 × 2. Вядома, що 4. Остров, невялікая земля. Наша моц і сила в колективі. Школа паслухняная земля. Тишиня, увага, этикет. 3 кіти, на їх триває школа. Тих, хто не по правилах живе, треба шкодувати усім навколо. 2 × 2. Вядома, що 4. Остров. Невялікая земля. Наша моц і сила в колективі. Школа паслухняная земля. 2 × 2. Вядома, що 4. Остров, невялікая земля. Наша моц і сила в колективі. Школа паслухняная земля. 2 × 2.
я не спазнилася на таблицу множення? Я сяду тут добре? А ви, шановна наставниця, ви протягуєте свій урок, коли ласка, протягуйте, не соромитесь. Мы рады вітать тебе, милая Пеппі, у нашей школе. Я так само спадзяюся, что тебе у нас подобається, і ти тут шмат чаму навучишся. А я жалею, що я спадзяюся, што ў мяне хутка будуць калядныя канікулы. Дзеля гэтага, уласна кажучы, я і прыйшла сюды. Справядлівасць, ведаеце, гэта перш за ўсё. Скажи мне, коли ласка, твое полное имя, и я позначу тебе у спіс учняў. Так, Мяне завуць Пеппі Лотта, Ага. Віктуаліна Рольгардіна, дачка капітана Ефраіма Доўгая Панчоха, раней пагроза ўсіх мораў, а цяпер негрыцянскага караля. Наогул, Пеппі гэта маё памяншальнае імя. Так. Тата лічыў, што Пеппі Лотта вымаўляць даволі доўга. ясно. Тады мы так само будем звать тебе Пеппі. А теперь давай поглядим, что ты ведаешь. Почнем з арифметики. Скажи мне, коли ласка, Пеппі, колькі будзе, коли до 7 додать 5? Калі ты такая вялікая, сама гэтага не ведаеш, так няўжо ты думаеш, што я буду лічыць за цябе? Пеппі, так у школе не отказывают. Як? Звяртаючыся до настаўніцы, прынята гаварыць вы і называць яе Фрэкен. Прабачце, Фрэкен, калі ласка, я гэтага не ведала. І больш так рабіць не буду. Спадзяюся. Вось ты не хотела лічыць за мяне, а я охотно полечу за тебе. Калі до 7 додать 5, атрымаецца 12. Вось. Думать толькі. Оказывается, ты сама умеешь лічыць. А навошта ж ты тады ў мяне пыталася? Ой, я зноў сказала ты. Ой, прабачце, калі ласка. Добра, Пеппі. А теперь скажи, колькі будзе, калі до 8 додать 4? Думаю, 68. 68. Нет. Неправильно. 8 и 4 будет Сколько? 12. Да, бабулечка ты моя. Это уже 12. Ты ж сама только что сказала, что 5 и 7 будет 12. Так я... Некий ж порядок необходимый в школе. Ой, а когда тебе так хочется займаться усімі гэтымі падлікамі, то стала б куточек и лечила себе на здоровье. А мы тем часом пошли во двор гулять у догонялки. Ой, я, здається, зноў кажу ты. Ну, даруйте мне апошні раз. Я постараюсь поводить себе у рамках. Я готова дараваць табе і гэты раз. Дякую. Я думаю, что тебе лепш не задавать ніяких пытанняў по арифметицы, а выкликать іншых дзяцей. Так. Томми, раши, калі ласка, такую задачу. У Лизі было 7 яблыкаў, а у Акселя 10. Колькі яблыкаў было у іх разам? Ага, подлічы, Томми. Подлічы гэта, і акрамя таго скажы, чаму у Акселя живот болеў больш, чым у Лізі, і ў чыім садзе яны нарвалі тых яблык. Аника, цяпер ты полічы. Густаў пайшоў з таварышамі на экскурсію. Яму дома далі з сабой 1 крону, а вярнуўся ён 7 эрэ. Колькі грошай расходаваў Густаў. Ліночка, мне хотелось бы ведаць, чаму гэта хлопец так бяздумна пускаў на ветер грошы. І што ён купіў на іх? Лімонад ці яшчэ што-небудзь? І ці добра ён памыў вушы, калі збіраўся на экскурсію? Ну, даволі. Я хотела сказать, даволі на сёння займацца арифметикой. Зараз будзе чытанне. Пеппі, я покажу табе цікавую рэч. Бачыш, на кардонцы ў маіх руках намаляваны вожык, а літара, якая намалявана побач, называецца В.
Няўжо? А я заўжды думала, што вы гэта два абаранкі. Скажыце мне, калі ласка, што агульнага мае вожык з гэтымі абаранкамі? Вось другая кардонка. Як бачыце, дзеці, на ёй намалявана змяя. І літара пад ёю называецца «З». Ціха! Калі кажуць пра змей, заўжды ўспамінаю, як я білася з гіганцкай змяёй. Гэта здарылася ў Індыі. Так, вы нават уявіць сабе не можаце, якая гэта была вялізная змяя. 14 метраў даўжынёй і злая, як аса. Штодня яна праглынала не меней, чым 5 дарослых індыйцаў, а на закуску ласавалася 2 маленькімі дзецьмі. І вось аднойчы яна вырашыла паласавацца мной. Яна абвілася вакол мяне, але я не разгубілася і з усяе сілы стукнула яе па галаве. Бах! Тут яна як зашипіць. А я яшчэ раз. Бац! Тут яна... Усё. Ой. Так. Зараз мы усім класам намалюем што-небудзь. Я думаю, Пеппі, маляванне спадабаецца табе. Конечно! Дети, вы можете маляваць, што пажадаеце. А я пакуль проверу сшиточки. Зараз я проверю. Маляваць гэта па мне. Так, сюды. Так, это вось сюды. Что такое? Пеппі! А чаму ты малюешь не на паперы, на папирусе? А паперу я ўжо так замалявала. Портрет майго коня не уместился на гэтым маленечкім аркушыку. Зараз я малюю якраз пярэднія ногі, а калі дайду до хвоста, мне давядзецца выйсці ў калідор. Так, гэта будзе. Дети! Все устаньте! Зараз мы все споем песню. Давайте, спявайте. А я пакуль крышку перадыхну. А то калі я заспяваю, шыбіны ва ўсёй школе павылятаюць. Что? Хопіць! Прошу всех детей выйти у коридор. Перапынак. Дзень-дзень-дзень-дзень-дзень. Усе. Перапынак. А кроме Пеппи. Я хочу поговорить с тобой. Серьезно. Пеппи. Я ўсё зразумела, Фрэкін. Ведаеш, я вось што думаю. Мне было цікава прыйсці сюды і паглядзець, чым вы тут займаецеся. Але больш рабіць гэта ў мяне ахвоты няма. А з каляднымі канікуламі няхай будзе так, як будзе. У вашай школе для мяне занадта многа яблыкаў, вожыкаў і змей, проста галава кругам ідзе. Ты, Фрэкін, спадзяюся, не будзеш гэтым засмучана? Любую дзяўчынку выганяць са школы, калі яна не будзе выконваць правілы паводзін у школе, не будзе выганяць. Як? Хіба я дрэнна сябе паводзіла? Слова гонару, я гэтага і не заўважыла. Разумееш, Фрэкін, калі мама ў цябе анёл на небе, а тата негрыцянскі кароль, а сама ты ўсё жыццё праплавала па морах, то не ведаеш, як трэба паводзіць себе ў школе сярод усіх гэтых яблыкаў, вожыкаў і змей. Я тебе разумею. Я больше не злуюся на тебе. Поверь мне, ты можешь зноў прыйсці ў школу, калі крышачку падрасцеш. А ты думаешь, гэта першая школа, у якой я была?
Помню, як у Аргентине на занятки я пошла. Ну и тут у этой Аргентине, что за школа там была. Николи там каникулы не кончаются, одни минули, другие начинаются. Летние, зимовые, осенние, весенние каникулы приемные. Там у школе, як ты не старайся, ты не зможешь лепшим стать. Нават правил і складання ты не вивучиш на 5. Ніколи там канікули не кончаются, одни минули, другие начинаются. Летние, зимовые, осенние, весенние каникулы приемные. Там каникулы не кончаются, одни минули, другие начинаются. Летние, зимовые, осенние, весенние каникулы приемные. Нават там читання не бывае, не малюють, не пяють. Дети на занятках там гуляють і цукерочки жують. Ніколи там канікули не кончаються, одни минули, другие начинаются. Летние, зимовые, осенние, весенние каникулы приемные. Наставница одно збирає фантики, а наставницу не слухає ніхто. Самі вилічите свої яблуки. Там канікули не кончаються, одни минули, другие начинаются. Летние, зимовые, осенние, весенние каникулы приємные. Мяне ви тут не хутка убачите. Пеппі стримала своє слово. У школі яна больш не з'явілася. Ах, Пеппі, Пеппі! Ніколи там канікули не кончаются, одни минули, другие начинаются. Летние, зимовые, осенние, весенние каникулы приемные. Наставница одно збирає фантики, а наставницу не слухає ніхто. Самі вилічите свої яблуки. Там канікули не кончаються, одни минули, другие начинаются. Летние, зимовые, осенние, весенние каникулы приємные. Мяне ви тут не хутка убачите. Помню, як у Аргентине на занятки я пошла. Ну и тут у этой Аргентине, что за школа там была. Николи там каникулы не кончаются, одни минули, другие начинаются. Летние, зимовые, осенние, весенние каникулы приемные. Там у школе, як ты не старайся, ты не зможешь
хочаш лепшым стаць. Нават правілы складання ты не вывучыш на 5. Ніколі там канікулы не канчаюцца, адны мінулі, другія пачынаюцца. Летнія, зімовыя, асеннія, вясеннія канікулы прыемныя. Там канікулы не канчаюцца, адны мінулі, другія пачынаюцца. Летнія, зімовыя, асеннія, вясеннія канікулы прыемныя. Нават там чытання не бывае, не малююць, не пяюць. Дзеці на занятках там гуляюць і цукерачкі жуюць. Ніколі там канікулы не канчаюцца, адны мінулі, другія пачынаюцца. Летнія, зімовыя, асеннія, вясеннія канікулы прыемныя. 75, 76, 77. Что ты робишь, Пеппі? Ой, Поздно ўжо, табе пора класціся спаць. ой. Трэба сказаць самой сабе, мне трэба адпачываць. 78, 79. Ой. Коли ласка, не перапыняйте мне, я могу сбиться. Я решила, что поздний вечер самый лепший час, каб подлечить свои груши. Бачишь, сколько у меня золотых монет? Ну, бачу. А ты не боишься, что в окно можа зазірнуць які-небудзь бандзюга-валацуга, а? Крый Божа, яшчэ уварвецца ў дом? А навошта яму урывацца? Двери отчинены, нехай уваходить. 70, 10, 70, 11, 70, 17. Ой, як у меня заболела шея, напевно. Коли у кого такая процьма золота, люди неяк іначе лічаць. Ну, хіба ж важно гэта усё подлічыць? Колькі іх тут? Ці тут 400, ці тут 1000 монет. Так. Хочете уваходьте, хочете не уваходьте, робіце як хочете. Пеппі, мне здаецца, што гэта злодзеі. Ну так. Я проста адчуваю, што гэта Блом і яго паплечнік Граміла Карл. Дзяўчынка! Ой, ты мой, ты. А ты что, одна в доме? Не, пан Нільсон так само тут. Бломі, Бломі, пан Нільсен, відать, господар Боба. Смолкни! Зроби так, каб я тебе не бачив нічим! Дзяўчынка! Ой, ты мой. Мы зайшли до тебе, каб, доведаться. Дознаться. Которые зараз, может быть, это... Ну, это я. Година, ночь. Ай, бабочка. Колькі золотых монет. Которая зараз година ночи. А вы спершу отгадайте мою загадку. Идуть, з места не скрануться. Что это такое? А коли вы ведаете какие-нибудь загадки, загадайте мне. Ой, так. Ти, напевно, ще зовсім маленька, каб адказваць на такія складаныя пытанні. Прабач, калі ласка, мы пойдем к Карлуша, моя гуся ходим. Ну, що? Бломі, ти бачив коли-небудь стільки грошей одразу? Так, Ну, йду. сьогодні нам, здається, здорово пошанцювала. Почекаємо кришечку, покуль дьоко, і гэты пан Нільсен заснуть, а потім влезем у дом і заберем усі грошики. Пеппі, ты спишь? Тиши. Ну, вядома, я не сплю. Чаму? Ну, ты что не разумеешь? Я вырашила сёння, чтоб там не было, навучиться танцевать твист. Танцевать? Уночы? Так,
Я не лягу знарок, пакуль не стану беспамылкова выконваць усе складаныя фігуры гэтага танца. А цяпер я патушу святло. Світло потухло. Нарешті. Теперь наш час. Бачите, ну и дурный пошел народ. Зовсім не по правилах. Не замыкают на ночь двери. Нам робиться не цікаво. Темніє для нас. Ліхтарик. О, Бломі, гляди, на ложку дявчо. Моцно спить. Цікаво, а де ж спить гэты Нільсэн? Пан Нільсэн, з вашого дозволу, я прошу називати його паном Нільсеном. Ён спить у зеленом ляльчином ложку. А, ты не спишь. Блом, А? гляди. Пан Нильсон. Это ж Малпа. А ты что, хотел, каб было инакш? Каб ён был мясорубкой? Скажи, а где твои тата и мама? А, девчина? Их николи не бывает дома. Ніколи Ніколи. не бывает дома. Ты чё, Блом? Послухай, вылазь з ложка, а? Мы хотели поговорить с тобой. Ой, значит, вы все-таки вырашили погулять со мной у загадки. А? Что ж, тады сперша догадайте тую, что я вам уже загадала. Ну, памятаете, идут, а с места не скрануть. Ну, хопить. Дурню з нас строить. Послухай ты, вялизны, а ты умеешь ты танцевать твист? Я вас сегодня научилась. Что? Ты задаешь занадто много питаний. Вот так. А теперь вот мы у тебя запытаемся, правда, Блом? Скажи, а куда ты сховала гроши? Гроши куда сховала? Ты вечером тут вот так Лічила. сидячи ось тут, на подлозе. Ну, я не у шафе, у чемодан. А я сподіваюся, ти нічого не будеш мати супраць, коли ми возьмем гэты чемодан. А, малец? Коли ласка. Молодчина. Правильно разважаешь. Так, а теперь я спадзяюся, и ты, малеча, так само ничего не будешь иметь супраць, коли я возьму свой чемодан назад. Вы не поверите, сябры мои, але Пеппи здолела забрать чемодан у злодея. Тссс! Будем сачыць далей за падзеямі. Кинь свои зарточки, малеча. А ну давай сюда чемодан. А я хочу с тобой пожартовать. Хопа! Ты что? А? Что ты натворила? А? Ты навошта нас закинула на шафу? Блом, тятюль, это ж не девцо, это некая нечистая сила. А зараз я вас звяжу. Гэта нешта неверагоднае. Але Пеппи імгненна звязала руки злодзеем нейкім асаблівым марскім узлом, тройным гавайскім, так ён называецца. О, милая, дорогая Фрейкин, пробачь нам. Мы ж только пожартовали. Ну, пожартовали. А того, что ты связала нас, не роби нам ничего благого. Что, не роби нам? Мы же всего только бедные. Мы стомленные вандровники. Стомленные мы. И зашли до тебя попросить скориночку хлеба. Бывать нам, шановная, коли можешь. Так, спярша чемодан отправим у шафу, каб было больше просторы. Ну, кто-нибудь из вас
умеє танцевать твіст. А як же? Ми обидва вміємо. Обидва вміємо. Здорово! Значиться, зараз потанцуємо. Я тільки сьогодні почала вчити гэты танець. Тільки самоуда я. З найвеликшою охвотой. Але ж ми тільки Я зв'язані. О, гэта просто. Вось вам ножницы. А зараз музыка. Гей, панове, годі рабовать. Я вас запрошаю танцевать. Танец вельми простый для детей. Станем все на дыбочки худшей. Потым озирнемся ритму так. Усміхнемся сябру просто так. Вось так. Музыка приспешвае хутчэй, хутчэй. Танец вельми просты для дзяцей. Гей, панове, як вам танец твіст? Гэта самы-самы модны рытм. Танцаваць люблю і я, і ты. Танцаваць ад ночы да зары. Зараз азірнемся рытму так. Усміхнемся сябру просто так. Вось так. Музыка приспешвае хутчэй, хутчэй. Танец вельми просты для дзяцей. Гей, панове, будьте весялей. Гэта ж просты танец для дзяцей. Той, хто любіць твісты танцаваць, зможа шчыра сэрца адкрываць. Зноўку азірнёмся рытму так. Усміхнёмся сябру просто так. Вось так. Музыка приспешвае хутчэй, хутчэй. Танец вельми просты для дзяцей. Вы не поверите, сябры мои, але Пеппі здолела забрать чемодан у злодзея. Тсс! Будем сачыць далей за падзеямі. Кинь свої зарточки, малеча. А ну давай сюди чемодан. А я хочу с тобой пожартовать. Хопа! Ты что? Ты что? А? Что ты натворила? А? Ты навошта нас закинула на шафу? Облом, тятюль. Это ж не девцо. Это некая нечистая сила. А зараз я вас звяжу. Гэта нешта неверагоднае. Але Пеппі імгненна звязала рукі злодзеем нейкім асаблівым марскім узлом, тройным гавайскім, так ён называецца. О, милая, дорогая Фрейкин, пробачь нам. Мы ж только пожартовали. Мы пожартовали. А того, что ты связала нас,
Не рабі нам нічога благога. Нічога не рабі нам. Мы ж усяго толькі бедныя. Мы стомленыя вандроўнікі Стомленыя мы. і зайшлі да цябе папрасіць скарыначку хлеба. Бываць нам, шановная, калі можаш. Так, спярша чемодан отправим у шафу, каб было больш прасторы. Ну, кто-нибудь з вас умее танцевать твист? А як же? Мы ободва умеем. Ободва умеем. Здорово! Значыцца, зараз потанцуем. Я толькі сёння пачала вучыць гэты танец. Толькі, шановная, з найвялікшай ахвотай. Але ж мы толькі Я О, звязаныя. гэта просто. Вось вам ножницы. А зараз музыка. Гей, панове, годі рабовать. Я вас запрошаю танцевать. Танец вельми простый для детей. Станем все на дыбочки худей. Потым озирнемся ритму так. Усмехнемся сябру просто так. Вось так. Музыка приспешная худей, худей. Танец вельми простый для детей. Гей, панове, як вам танец твист? Это самый-самый модный ритм. Танцевать люблю и я, и ты. Танцевать от ночи до зары. Зараз озирнемся ритму так. Усмехнемся сябру просто так. Вось так. Музыка приспешная худей, худей. Танец вельми простый для детей. Гей, панове, будьте веселей. Это ж простый танец для детей. Той, хто любить твісти танцевать, зможеш широ серце открывать. Знову озирнемся ритму так. Усмехнемся сябру просто так. Вось так. Музыка приспешная худшей, худшей. Танец вельми простый для детей. Ну что ж, вы добро потанцевали, вось вам по золотому, вы сумленно заробили свои гроши. Вы можете у такое поверыць? Гэта же не бывае. Гэта не па правілах, каб злодзеі танцавалі разам з тым, каго хацелі абрабаваць. І яшчэ зарабілі за гэта па залатому. Я б ніколі не паверыў у такое, каб не пабачыў на ўласныя вочы. Вось яна якая. Пеппі. А ты як думаў? Доброй раніцы! Доброй раніцы. Сёння нядзеля, і наша мама запрашае цябе до нас на каву. Мяне на каву? Ага. Ой, что ж рабіць? Ой, я не могу, я і нервуюся, я раптам я не змагу паводзіць себе як трэба. Пеппі, ты будзеш цудоўна себе паводзіць. Не, гэта яшчэ не вядома. Я буду старацца, конечно.
Мне шмат разоў казалі, што я не ўмею сябе паводзіць, хаця я вельмі, так стараюся. Гэта зусім не так проста. Але я абяцаю табе, што на гэты раз буду паводзіць сябе так, каб табе, Аніко, і табе, Томі, не давялося за мяне чырванець. Ось і цудоўна. Не забудь, роўна о 3:00. Пеппи, я тебя не познаю. Что такое? Что ты зарабила с волосами? Гэтая прическа самая модная, она называется «Смерч у пустыні». Ну, навошта ты подмалявала вусны? Усяго толькі чырвонай крэйдай. А бровы? Ой, трошки сажай з коміна. А на чаравіках? Ну, навошта зялёныя пампоны? Мужчыны нічога не разумеюць у модзе. Мне час ісці на каву. Рушить на перерез! Рута! У поход! Шагом! Марш! Шановная пані Сеттерген. День добрый! Рута! О, что это такое? Справа ў тым, што я неверагодна сарамлівая, і калі б я сама сабе не скамандавала, я і зараз бы стаяла яшчэ ў прыхожай, не адважваючыся ўвайсці. Давайте я вас усіх поцалую. Шарма! Які вялікі гонар. Ну, я нічога не разумею, пані Сеттерген. Дзеці, вам хіба не час пайсці ў свой пакой? Нічого, не турбуйтеся. Я уже тут разом з вами такими симпатичними теточками. Стол выглядае апетитно. Калі пачнём? Зараз. Каму кавы? Мне перший тур. Так. Яшчэ мне перший торт. Ой, печенье. Цукерочку пустила. Шоколаду. Так, что тут есть еще? Ага. Ой, цукаты. Ай, талерка замалая. Дайте мне, пані Сеттерген, вашу, яна большая, а вам мою. Только я спочатку усё перекладу на свою талерку. Вы, я бачу, чамусьці хвалюетесь. Что такое? Пані Мальмё, пані Сеттерген. Вы не переживайте. Як гэта мило з вашага боку, што вы мяне запросили. Мяне яшчэ ніколі не запрашалі на каву. І не трэба хвалявацца, я ўсё з'ем. О, пані Сеттерген. Качушка! Аніка, што ты робіш, Аніка? Памятай, што сапраўдная пані прачышчае нос толькі тады, калі гэтага ніхто не бачыць. Ой. О, что здарылася, милая Пеппи? Скажи, шановная, а у сапраўднай пані можа бурчаць у жываце? О, Пеппі, Калі у сапраўднай пані быць гэтага не можа, то, пэўна, мне варта тут же прыняць канчатковае рашэнне стаць марской разбойніцай. Ой. О, гэта відаць цётухна Лаўра. Зараз. Шановная цётухна Лаўра, зараз. А хто такая тётухна Лаўра? Пеппи, я прошу тебя хотя бы с тетухной Лаурой поводить себя в рамках. Лепш тебе помолчать. Так, по-твоему, я не павінна размаўляць з тётухнай Лаўрай? Не, гэтага не будзе. Я ведаю уже, як трэба себе паводзіць, калі прыходзяць госці. Я не хочу быць няветлівай і тупо маўчаць. Яна яшчэ, крый Божа, падумае, што я на яе за нешта пакрыўдзілася. А ты упэўнены, Пеппи, што ведаеш, як трэба гаварыць з тётухнымі? Яшчэ як? Гэта справа не хітрая. Тётухну трэба ўвесь час падбадзёрваць. Вось і ўвесь сакрэт. Сюда, калі ласка. Уваходзьце. Калі ласка, уваходзьце, тётухна Лаўра. Калі ласка. Прашу вас сюды, вось, у гэтае мяккае крэсла, шановная тётухна Лаўра. Дякую. Вам не здаецца, што сёння я асабліва
дрэнна выглядаю. Ты что, тетухна? У тебя вельми здоровый выгляд. Налейте мне, коли ласка, соку, каб у меня не перасохло у горле, коли у нас завяжется размова. Дети павінны паводзіць сябе за столом так, каб іх не было чутно. Я говорю, это может быть. У вас, я думаю, есть не только вочы, але и уши. И коли мой выгляд радует вочы, то несправедливо позбавлять ваши уши такой же асалоды. Нельзя допустить, что в уши дадены человеку только для того, каб он ими хлопал. Як вы отчуваете себе, тетухна Лаура? Нешта апошнім часам я адчуваю себе недобра. Я так нервуюся, Ну, вось, гэтак же и моя бабуля. Яна раптам таксама стала вельмі нервова і таксама хвалявалася з-за дробязей. Вось, напрыклад, ішла яна неяк па вуліцы, і раптам ёй на галаву упала цагліна. Ёй бы ісці спакойна далей, а яна стала крычаць, нібыта здарылася бяда. Ой, што й казаць, цяжка мець справу з людзьмі, у якіх разгуляліся нервы. Что такое? Я спадзяюся, тетухна Лаура, что хутка вы адчуеце сябе лепш. Так, ну в этом можно не сомневаться, потому что и моей бабуле стало значно лепш. Яна прымала вельмі добрые лекі и амаль зусім поправілася. Якія лекі? Лисиный яд. Штодня. По столовой лыжцы. Лепшага сродку няма на свете. Это я вам кажу. После того, як бабуля почала глотать лисиный яд, яна 5 месяцев сидела нерухомо и не сказала ни слова. Стала тихая, як мышка. Одним словом, зусім поправилася. Теперь нехай хоть сотня цаглин упаде ей на голову, и она из места не скранется. Так что я упомнила, что и вы, тетухна Лаура, выздоровеете. Не звяртайте на Пепі уваги, тетухна Лаура. Пепі ўсё выдумляе. У яе бабулі ніякай няма. Твоя правда, пані. Ніякой бабулі у меня нема. Да и навошта она мне потребна такая нервовая? Ведаеце, я учора была сведкай такого дзіўнага выпадка. Ой, ну калі уже говорить про дзіўныя выпадки, то няма больш дзіўнай гісторыі, як про Агафона і Теодора. Неяк тата ў карабель прыплыў у Сінгапур. А нам якраз патрэбіўся новы матрос. І вось тады на борт узялі Агафона. Ой, Агафон был 2,5 метра ростом. И такие худые, что коли он ходил, все его косточки так грукотали и трещали, нібито хвост у гремучей змеи. Волосы его были черные, як смоль, прямые, як палки, и такие долгие, амаль до пояса. Зубов його не было зусім, а замест языка тырчала джава. Так само доўгая, амаль што да каленяў. Тата спершу здзівіўся. За Агафона ён быў такі брыдкі, што не хацелася браць яго ў каманду, але потым тата падумаў, што хай сабе будзе ў камандзе такі матрос. Так Агафон стаў адным матросам з каманды, і наш карабель прыбыў у Гонконг. А тут высветлілася, што ў камандзе не хапае яшчэ аднаго матроса. Яшчэ аднаго. И у нас з'явился Теодор. И он был такий же величезный, як и Агафон. Такі ж волоси, такий ж язик, одним словом, усе такое ж. Уласне кажучи, вони виглядали як близнят. Ай-яй-яй, гэта надзвычай дзіўна. Дзіўна? Ну. Что тут дзіўнага? Не, ну что тут дзіўнага? Чего тут здзіўляцца? Ну, тое, што яны такія падобныя. Ну і што? А як же гэтаму не здзіўляцца? Так яны ж на самой справе были близняты, разумеете? Близняты! Чего ж тут здзіўляцца, я не разумею. И ці варта учинять гэткі вархал, что два бедные близняты, выпадково сустрэўшыся, оказались подобны один на одного. Хіба виноватыя яны ў гэтым? Я рашуча не разумею, что ты хочешь сказать, дороженькая тетухна Лаурочка. Ой, неужо ты думаешь, шановненькая тетухна, что нехто доброохотно погодится мець обличчя Агафона?
Ну, ва ўсякім выпадку, я думаю, не Тэадор, калі б гэта ад яго залежала. Я не спрачаюся, я не спрачаюся. Але ж ты сама абяцала расказаць пра дзіўную сустрэчу. Калі б за гэтым столом мне не затыкалі ўвесь час рот, я б рассказала вам пра 1000 дзіўных сустрэч і выпадкаў. Так прынята у дарослых з часу даўней-даўніны, што дзіцячыя расказы і не слухаюць яны. Што тут слухаць, смеху варта, што там ведаюць яны. Паслухмянасць і маўчанне — вось аснова выхавання. Рукі мыць перад сняданнем, добра выканаць заданне, што загадваюць бацькі. А вы толькі паспрабуйце, пажадайце хоць на час трапіць з намі ў свет дзіцячы, мы не расчаруем вас. Мы расскажем вам все тайны, вы не будете в журбе. Вы поверьте в гэтых тайнах, вы познаете сябе. Прыгадайце, прыгадайце дні далёкае вясны, гукі першай навальніцы, смак духмянае суніцы, фарбы дзіўнай зараніцы. Прыгадайце і вярніце дні далёкае вясны, дні далёкае вясны. А вы толькі паспрабуйце, пажадайце хоць на час трапіць з намі ў свет дзіцячы, мы не расчаруем вас. А вы толькі паспрабуйце, пажадайце хоць на час трапіць з намі ў свет дзіцячы, мы не расчаруем вас. А вы толькі паспрабуйце, пажадайце хоць на час. Летнія канікулы доўгія, і гэта цудоўна. Але настаў дзень, калі і яны скончыліся, і Томі з Анікай зноў пайшлі ў школу. А Пепі па-ранейшаму гаварыла, што яна дастаткова вучоная без школы, а таксама запэўнівала, што нагі яе не будзе ў класе да тае пары, пакуль яна сама не зразумее, што не можа больш жыць, не ведаючы, як прачытаць словы «марская хвароба». Калі-нікалі Пепі скакала на сваім кані ў горад, чакала Томі і Аніку каля школы і прывозіла іх назад верхам. Томі і Аніка заўжды былі гэтаму рады, яны так любілі катацца верхам. І наогул не часта здараецца, каб дзеці вярталіся са школы на кані. Послухай, Пепі, ты абавязкова павінна сёння вечарам заехаць па нас у школу. Так, абавязкова прыскачу ў школу, таму што сёння Фрэйкін Розенблюм будзе раздаваць падарункі ўсім паслухмяным і старанным дзецям. А хто гэта такая Фрэйкін Розенблюм? Ой, бадай што гэта растлумачыць змагу толькі я. Фрэйкін Розенблюм, багатая старая дама, вельмі скупая асоба. Але ўсё ж раз у паўгода яна прыходзіць у школу і раздае падарункі вучням. Ну, толькі не ўсім дзецям. Не, ну што вы, крый Божа, а самым паслухмяным і старанным. Каб Фрэйкін Розенблюм магла вырашыць, хто з дзяцей самы паслухмяны і самы старанны, яна ўчыняе перад раздачай падарункаў экзамен.
І вось таму ўсе дзеці ў гарадку жылі ў пастаянным страху перад фрэкін Розенблюм. Кожны раз, калі ім трэба было вучыць урокі, а ім хацелася заняцца чым-небудзь весялейшым і цікавейшым, іх мамы і таты гаварылі: «Не забывайся на фрэкін Розенблюм, на фрэкін Розенблюм». Ах, ось яно што. Ой, мне раптам так і захацелася пазнаёміцца з гэтай фрэкін Розенблюм. Абавязкова буду сёння ў школе. І вось настаў той вялікі дзень, калі фрэкін Розенблюм вырашыла наведаць школу. Заняткі з гэтай нагоды скончыліся раней, і ўсе дзеці сабраліся на школьным двары. Пасярод яго стаяў вялікі стол, а за ім урачыста сядзела фрэкін Розенблюм. Здалёк яна нагадвала гусарскага палкоўніка, а зблізку была падобна на... Не, я лепш не стану гаварыць, на каго падобна фрэкін Розенблюм зблізку. Перад гэтай суровай дамай на стале стаяў мікрафон з такой доўгай скручанай ножкай, а па баках ад фрэкін Розенблюм сядзелі два сакратары, якіх ёй далі ў дапамогу. Яны запісвалі ўсё, што тычылася дзяцей, колькі важаць, як яны адказваюць на пытанні, як паводзіць сябе ў школе, ці ёсць у іх малодшыя браты і сёстры, ну і астатняе, што фрэкін Розенблюм... Ой, прабачце. Фрэкін Розенблюм хацела ведаць. На стале перад ёй была яшчэ скрыначка з грашыма і цэлая гара мяшэчкаў з карамелькамі. Дети, станьтеся ў шарэнгі. У першую нехай стане ты, кого нема братов и сестер. У другую ты, у кого у семьи не больше, як трое детей. У третью ты, у кого больше за трое. Чихай. Вышэй за все, я ценю порядок. Порядок. Так. Порядок. И еще раз порядок. Так, дети, ну, подойди до меня перший ты. Так? Як тебя зовут, детка? Хотя это не важно. Важно то, детка, як ты откажешь ось на такое пытание. Панька, не хвалюйся, мы ж добра вучимся. Ты сам не хвалюйся. И не дрожи. Это ты дрожишь, у тебя на голове бант тремтит. А ты сболел. Увесь. Пропустите меня, коли ласка. Пробачте, але я криху спознилася. Куди мені стати? У нас у сім'ї 14 дітей. Причем 13 хлопчуков з благими схильностями. Стой, где стоишь. Я боюсь, что неўзабаве тебе доведется перейти до тых детей, які повинно быть соромно. Эта шаренга, напевно, почнется с тебе. И дислоцироваться она будет слева от меня. Так. А чему ты гадкая худенькая? Хотя это зусім не важно. Я бачу, что добрачинного супу ты у меня не атрымаешь. Ну и пошанцевало ж мне. Бывает такое. Теперь бы мне неяк справиться с той протьмой сукенок и штанов, что дислоцируется справа от вас. Тогда все будет в порядку. А чему? Чему это я тебя слухаю? Я не жадаю тебя слухать.
Зараз мне буквар подкажет, якое питання тебе задать, и говорить будешь ты, только отказываючи на мое питання. Так, послухай, девчонка, послухай. Откажи мне, як пишется морская хвороба. З наиликшей охотой. Морская хвороба. О, Бог мой! Ты что? В буквари этой случайности написано інакш. Магчыма. Але я думаю, што табе цікава было даведацца, як пішу гэтыя словы я. Морская хвороба. Так я пішу заўжды. І нічога благога з-за гэтага яшчэ не здарылася. Занотуйте яе адказ у книгу. Так, абавязкова занотуйте. Спадзяюся, з гэтага часу ўсе буквары будуць пісаць по-моему. Ну, девчонка, а теперь скажи мне, коли помер Карл XII? Ой, небарака, ён таксама памёр. Вядома, гэтага і трэба было чакаць, таму што ніхто не бадзяўся столькі па свеце, як ён. А гэта да добра не даводзіць. Але я ўпэўнена, што калі б яго ногі заўжды былі сухія, ён і зараз быў бы з намі. Занотуйте гэты адказ. Калі ласка, запішыце. Мне не хочацца даваць вам лішнюю работу, але ўсё ж запішыце яшчэ і вот што. Пасля таго, як прамочыш ногі, лепш за ўсё выпіць цёплай нафты і легчы ложак. Раніцой хваробу як рукой зніме. Так. А чому у коней прамые каренные зубы? А ты упэўнена, што ў іх прамыя карэнныя зубы? Хаця ты можаш сама спытацца ў коня. Ён стаіць унь там, каля плота. Як нам пашанцавала, што я ўзяла яго з сабой. А то б ты ніколі не даведалася, які ў яго карэнныя зубы. Таму што, шчыра кажучы, я не маю пра гэта ніякага ўяўлення, і мне зусім не хочацца пра гэта ведаць. Что? Это невероятно. Просто это невероятно. Так, я таксама думаю, што гэта неверагодна. Калі я і далей буду так удала адказваць, дык напэўна атрымаю баўняную сукенку, 5 золотых монеток і каралейкі. Занотуйте и это. Ты мяне не зразумела. Мне, уласна кажучы, зусім не патрэбна сукенка. Я не тое хацела сказаць. Але вы можете запісаць, што я хацела бы больш за ўсё атрымаць вялізны мяшок карамелек. Я задам тебе апошняе пытанне. Да. Мне вельмі падабаецца гэты новы від спорту. Задаваць адно аднаму пытанне. Слухай уважливо. Слухай. И подумай. Перш чым адказаць, подумай. Пьер и Поль дзеляць паміж сабой торт. Калі Пьер возьме сабе чвэрць торта, то что застанецца у Поля? Колікі ў жываце. Запишите гэта абавязкова, запишите, што у Поля будуць колікі ў жываце. Ну, ведаеце, ніколі яшчэ не бачыла такой неадукаванай брыдкай дзяўчынкі. Зараз жа станавіся ў шарэнгу дзяцей, якім павінна быць сорамна. Калі ласка, хаця гэта несправядліва. Я ж адказала на ўсе пытанні. Прабач, але я забылася тваім сакратарам паведаміць свой рост і памер жывота. Не палянуйцеся гэта запісаць. Справа нават не ў тым, што я хачу атрымаць узнагароду, зусім наадварот. Проста трэба, каб вашы падліковыя кнігі былі ў поўным парадку. Калі ты зараз жа не станеш туды, куды я тебе загадала,
калі табе не будзе сорамна, то баюся, што сёння адна дзяўчынка атрымае па адным месцы. Бедная дзяўчынка! Хто яна? Покажите мне яе, я змагу яе абараніць. Не палянуйцеся запісаць і гэта. Шаноўная фрэкін Розенблям. Блум! Вось бачыш, табе і гаварыць ужо цяжка. Адно другі блум, не атрымліваецца. А ну дай мне пакарыстацца тваім мікрафонам. Дорогие дети, верите что? А давайте мы сами будем гулять и пытаем. Значится так. Разберемся на две шеренги. У одну стануть тыя, хто ведае, што Карл XII памёр, а ў другую тыя, якія яшчэ не чулі пра гэта. Так, што? Усе ведаць, што Карл XII памёр? Не, абавязкова павінна быць, па крайней меры, две шеренги. Інакш у нас нічога не атрымаецца. Спытайцеся у фрэкін Розенблям, калі не верыце. Блум! Мы уже домовились, что гэта без розницы. Я придумала. Есть выйсце. Усе отпетые хулиганы стануть у одну шеренгу. Хто стане у другую? У другую мы поставим еще не отпетых хулиганов. А теперь вы будете отказывать мне на пытание. А я погляжу, ці уважливо вы читали свой подручник. Вось ты, хлопчик. Ходи сюда. Ну, ходи. Откажи. Назови мне кого-нибудь, кто помер. Старая фрау Петерсон. Не дрэнна. А больше ты никого не можешь назвать? Я не ведаю. Як же? А Карл XII? И Карл XII. Правильно! Малайчына, ты порадовал мяне, от души тебе подяка и цукерки для тебя. А теперь для всех задача, не задача любота. Долго думать тут не варто, торт делить была беда. Як тут быть и что придумать, коли треба торт делить? Нечакано верно думал Полю долю заступить. Боль о силах, гэта ясно, коли сам осилю торт. Только что тут вынедаем, завалите ему живот. Малайчыны, вы порадовали мяне, от души усім подяка и цукерки усім, але. І ведаеце, што зрабіла Пепі? Яна засунула руки ў кішэні, выцягнула адтуль поўныя прыгаршчы манетак і раздала іх дзецям. Акрамя таго, кожны атрымаў па вялікаму пакету карамелек, якія Пепі прадбачліва прынесла ў рюкзаку. Уявіце сабе, як радаваліся дзеці, асабліва тыя, якім павінна было быць сорамна. Калі фрэкін Розенблюм закончыла раздачу сваіх падарункаў і ўсе дзеці адправіліся дамоў, дык аказалася, што весялейшымі за іншых былі тыя, каго фрэкін Розенблюм хацела пакараць.
Настала восень, а пасля восені прыйшла зіма. Доўгая, холодная зіма. У Томі і Анікі было шмат заняткаў у школе, але нарэшце прыйшла пара калядных канікулаў. Каляды – старажытнае, добрае, вясёлае свята. Як жа Аніцы і Томі святкаваць яго без самай лепшай сваёй сяброўкі? І вось калі дзеці адчынілі веснічкі Пэпіннага саду, яны як зачараваныя спыніліся. Усё навокал выглядала так, як на каляднай паштоўцы. Домік стаяў пад цёплай шапкай белага снегу, а вокны ззялі яркім святлом. На тэрасе гарэла маленькая свечачка, і полымя яе асвятляла заснежаныя кусты і дрэвы. Пасярод кухні стаяла цудоўная ёлка. Стол быў накрыты па-святочнаму. Пасярэдзіне красаваўся калядны пудынг, на талерках ляжала прыгожая нарэзаная вяндліна, каўбаса, іншыя прысмакі, а таксама шмат-шмат пернікаў. У печы весела патрэскаў агонь, а ў каморы стаяў конь і ціха біў капытом. Пан Нільсон скакаў па ёлцы з лапкі на лапку. Это вы. Я загадала пану Нильсону строить себе каляднага анёльчика, але ён не хоча сядзець спакойна. Ой, Пепі, як цудоўна у цябе. Як ты адна з усім гэтым управілася? Калі ты паспела ўсё гэта прыгатаваць? А я вельмі старанная. Ой, я ж забылася на падарункі. Вось табе, Томі, скрыначка з фарбамі. Ой, Пепі. А табе, Аніка, чырвоны парасончык. Дзякую. А завтра зранку мы пабудуем у садзе вялізны снежны дом. А вечарам запалім там свечку, і ў ім будзе светла, як у сапраўдным. А давайте. А яшчэ мы маглі б пабудаваць лыжны трамплін з даху на тэрасу і проста ў гурбу снегу. Ведаеце, а я хочу навучыць майго коня катацца на лыжах. Ой. Вось толькі ніяк не магу рашыць, колькі яму патрэбна лыжын. 4 ці 2? А нам заўжды будзе весела. Ведаеце, а я раптам подумаў, што не хочу рабіцца дарослым. Ой, я таксама. Была ахвота. Дарослым ніколі не бывае па-сапраўднаму весела. Да і чым яны занятыя? Сумнай работай ці модамі. А гавораць толькі пра мазалі ці падуходныя падаткі. І не падуходныя, а падаходныя. А якая розніца? А яшчэ яны псуюцца настрою всякімі глупствамі. І чамусьці лічаць, што калі ў час яды усунеш сабе нож у рот, дык абавязкова здарыцца нейкае няшчасце. А ведаеце, што галоўнае? Яны не ўмеюць гуляць. Ах, як шкада, што ўсе мы таксама станем дарослымі. А хто сказаў, што мы абавязкова павінны сталець? Што да мяне, дык я маю такія пілюлькі. Якія пілюлькі? Самыя лепшыя пілюлькі для тых, хто не хоча быць дарослым. Ось яны. Дык гэта ж звычайны гарох. Сам ты гарох. Хіба ж гэта гарох? Гэта цудоўныя пілюлькі. Мне іх даў адзін стары індыйскі чараўнік. Даўным-даўно, калі я прызналася яму, што страшэнна не хочу рабіцца дарослым. І ты думаеш, што вось такая пілюлька можа гэтаму перашкодзіць? Абавязкова. Але толькі глытаць іх трэба у поўнай цемры і пры гэтым гаварыць чароўныя словы. Я пілюльку праглыну, старой быць я не хочу. Ты, напэўна, хацела сказаць не старой, а стаць вялікай. Калі я гавару старой, значыць, так і хочу сказаць старой.
Саме жахливе було б, говорить, стать вялікою. У гэтым уся і справа, што звычайныя людзі, гаворачы гэтыя чароўныя словы, кажуць стаць вялікай. А таму ў іх нічога не атрымліваецца. Дакладней, атрымліваецца адзін жах. Яны пачынаюць расці з неверагоднай хуткасцю. Мне расказвалі пра дзяўчынку, якая прыглынула такую пілюлю, але сказала стаць вялікай замест старой. І яна тут жа стала так расці, што жахліва было на яе глядзець. А расла яна па некалькі метраў у дзень. Уяўляеце, спярша ёй было нават добра, таму што яна магла зрываць яблыкі проста з дрэва, нібы жыраф. Але хутка у яе не стала і гэтай радасці, таму што занадта выцягнулась, калі якая-небудзь цётачка прыходзіла яе наведаць і хацела ёй сказаць, як звычайна кажуць у такіх выпадках: «Ох, як ты вырасла, пасталела!» Дык цётачка вымушана была крычаць у мікрафон, каб дзяўчынка яе пачула. Яе наогул перасталі бачыць. Дакладней, не бачылі нічога, акрамя доўгіх, тонкіх ног, якія знікалі недзе ў аблоках, як дзве вялізныя мачты. І чуваць яе таксама больш не было. Толькі адзін раз да зямлі даляцеў яе крык, калі яна выпадкова лізнула сонца, і на языку яе ўскочыла болька. Яна так крычала, ой, што кветкі тут на зямлі сталі вянуць. З тае пары яе больш не было чуваць. Хаця ногі яе яшчэ доўга блыталіся ў прадмесці Эра і перашкаджалі руху на шашы. Ой, а я ні за што не стану глытаць гэтыя пілюлі. А раптам я таксама памылюся. Гэта немагчыма. Аніка, калі б я падумала, што ты можаш памыліцца, я б ні за што не дала табе гэту пілюлю, таму што мне было б вельмі сумна гуляць не з табою, а з тваімі нагамі. Уяві сабе, Томі, я і твае ногі. Якая была б невясёлая кампанія. Аніка, ты не памылішся. Паспрабуем. Ось твоя пилюлька, Томми. Ось твоя, Аника. А это моя. Я пилюльку проглотну, старой быть я не хочу. Ну вось і цудоўна. Цяпер мы ніколі не будзем вялікія, і ў нас не будзе мазалёў і ўсіх іншых непрыемнасцей. Праўда, пілюлі гэтыя вельмі доўга ў мяне ў шафе ляжалі, таму я не зусім упэўнена, што яны не страцілі сваёй цудадзейнай сілы. Але будзем спадзявацца. Ой, Пеппі, а ты ж хацела стаць марской разбойніцай, калі вырасцеш. Якія дробязі, не хвалюйся. Я стану маленькай, але вельмі грознай разбойніцай, якая сее вакол сябе жах і смерць. Уявіце сабе. Не, вы толькі уявіце сабе, што праз многа-многа гадоў паблізу майго доміка пройдзе якая-небудзь цётачка і ўбачыць, як мы гуляем у садзе і скачам на адной ножцы. І яна, магчыма, спытае: «Цябе, Томі, колькі табе гадоў, хлопчык?» А ты ёй адкажаш: «53 гады, калі не памыляюся». Яна, напэўна, падумае, што я проста не дарос. Ага, але ты зможаш ёй адказаць, што калі ты быў меншым, то быў большым. Ой, Пеппі, мама ж просила нас не поздниться домой. Нам пора идти. Так. Але мы придем завтра раніцай. Ну вось і добра. А 8 гадзіне мы пачнём будаваць снежны дом.
зорки свяцілі над дахам вілы курыцца ярка-ярка. У гэтым сімпатычным доміку жыве Пеппі. І яна заўжды тут будзе жыць. Як гэта цудоўна! Пройдуць гады, але Пеппі, Томі і Аніка не стануць вялікімі. Ну, калі толькі чароўныя пілюлі не страцілі сваёй сілы, настане новая вясна, а потым прыйдуць лета і восень, пасля зіма, а яны ўсё будуць гуляць і гуляць. Заўтра дзеці пабудуюць снежны дом і лыжны трамплін з даху на тэрасу. А вы толькі паспрабуйце, пажадайце хоць на час трапіць з намі ў свет дзіцячы, мы не расчаруем вас. Мы раскажем вам все тайны, вы не будете ў журбе. Вы поверьте ў гэтых тайнах, вы пазнаеце сябе. Прыгадайце дні далёкае вясны, гукі першай навальніцы, смак духмянае суніцы, фарбы дзіўнай зараніцы. Прыгадайце і вярніце дні далёкае вясны. Паспрабуйце, пажадайце хоць на час трапіць з намі ў свет дзіцячы, мы не расчаруем вас. А вы толькі паспрабуйце, пажадайце хоць на час трапіць з намі ў свет дзіцячы. Гляді, Томі, а Пеппі ўсё яшчэ пазірае на нас услед. Давай помахаем ей рукой. Давай. Але Пеппі не заўважыла гэтага жэста. Яна соннымі вачамі глядзела на полымя свечкі, а потым ціхенька патушыла яе. Ведаеце, я раптам падумаў, што не расказаў вам пра Пеппі яшчэ вельмі многа. І ў той жа час расказваць пра яе можна бясконца. Лічыце, што гэта быў мой асабісты расказ пра яе, пра тое, як я сам зразумеў яе. Таму што Пеппі – гэта самая вялікая загадка. Загадка, якую не хочацца разгадваць, каб не страціць веры ў тое, што на зямлі ёсць чараўнікі. І тайны, дабро і спагада, правілы і выключэнні з іх, вясёлы смех і цудоўнае заўтра. Час бяжыць, мінае дзень за днём, па зямлі блукае казка, ёй бы адшукаць свой дом, адагрэцца нашай ласкай. Пеппі – гэта асаблівы край, нераскрытая загадка. Я не гавару табе, бывай, я хачу к табе вяртацца. Пеппі – гэта асаблівы край, нераскрытая загадка. Я не гавару табе, бывай, я хачу к табе вяртацца. Ты под вечер свечку запали, завітае хай на твой агеньчык. Той, хто ў душы ўсё малы, той, хто не забыў дзяцінства. Пеппі – гэта асаблівы край, нераскрытая загадка.
я не говорю тебе бывай. Я хочу к тебе вертаться, пойти гэта асаблівы край. Нераскрытая загадка, я не говорю тебе бывай. Я хочу к тебе вертаться. Гэта асаблівы край, нераскрытая загадка, я не говорю тебе бывай. Я хочу к тебе вертаться, пойти гэта асаблівы край. Нераскрытая загадка, я не говорю тебе бывай. Я хочу к тебе вертаться, я не говорю тебе бывай. Я хочу к тебе вертаться.